Актор з Беластотчыны Барташ Бяленя на поўную сілу закрычаў у еўрапарламенце, каб прыцягнуць увагу да сітуацыі ў Беларусі. Ён атрымліваў прэмію Еўрапейскай кінаакадэміі і скарыстаў нагоду, каб нагадаць, што робіцца ў суседняй краіне. Жыве Беларусь! А Святлана Ціханаўская, выступаючы ў чэшскім сенаце, заклікала да стварэння міжнароднага трыбуналу для беларускага рэжыму. Я заклікаю ініцыяваць стварэнне міжнароднага трыбуналу, каб правесці расследаванне злачынстваў дыктатуры Лукашэнкі ў мінулым і ў перыяд пасля выбараў 2020 года. Я заклікаю арганізаваць міжнародную канферэнцыю высокага ўзроўню па выхаду Беларусі з крызісу. І я нагадваю, што адзіным магчымым вырашэннем крызісу ў Беларусі могуць стаць толькі свабодныя выбары з міжнародным назіраннем. Еўрапарламент прапанаваў кіраўніцтву еўразвязу небывала жорсткія санкцыі супраць афіцыйнага Менску. Невядома, ці будуць яны прынятыя, але рэзалюцыя, апроч іншага, рэкамендуе санкцыі супраць нафтавай і калійнай прамысловасці і адключэнне Беларусі ад міжнароднай сістэмы SWIFT, якая дазваляе выконваць плацяжы ў розных валютах. Это сравнимо с уже таким ядерным оружием, если бы мы говорили о войне. Действительно, это будет таким серьезным шоком. Адключэнне ад сістэмы SWIFT – скрайняя мера. Захад ужываў яе ўсяго двойчы – у 2012 у дачыненні да Ірану, у 2017 да Паўночнай Карэі. Штаб Святланы Ціханаўскай кажа, што летась праводзіў апытанне сярод больш як 400 тысяч беларусаў, і амаль 2/3 апытаных такую меру падтрымалі б. Паступае інфармацыя, што ў месцы пазбаўлення волі паехалі эмісары ад улады, прапануючы палітвязням масава пісаць прашэнне аб памілаванні. Ці можа амністыя прывесці да паслаблення санкцыяў? Такі варыянт магчымы, ён вельмі непажаданы для Беларусі, для беларускай дэмакратычнай супольнасці. Але я думаю, што зараз глыбіня крызіса ў Беларусі настолькі вялікая, што ўсё складаней будзе захаду сказаць, што гэта сапраўды адбылася чарговая лібералізацыя. І таксама я думаю пра то, што дэмакратычныя сілы, якія зараз знаходзяцца ў выгнанні, яны дастаткова ціснуць на калектыўны захад у тым, каб падкрэсліваць, што з афіцыйным Менскам, з рэжымам Лукашэнкі ўсё ж такі нельга мець справу. Улада аб'явіла год адзінства, які б незграўныя крокі яна не прадпрымае, яна прадпрымае. Но сярод іншага у іх ёсць жаданне паказаць, што вось ужо ніякіх пратэстаў няма, і нават тыя людзі, якія прымалі в іх удзел, яны прызналі свае памылкі, многія з іх напісалі прашэнне і хочуць увайсці ў мірнае жыццё, назад у мірнае жыццё, каб все было як раней. А тым часам Александр Лукашенко падпісаў папраўкі ў крымінальны кодэкс, якія сярод іншага уводзяць крымінальную адказнасць за заклік да несанкцыянаваных масавых акцыяў і за неаднаразовы ўдзел у іх. У Менску аднавіўся суд над палітвязнем Сцяпанам Латыпавым, які рэзаў сабе горла ў судовай зале. Цяпер у суд амаль не пускаюць публіку, Латыпава за абедзве рукі прыкавалі да міліцыянтаў, а суд прызначыў яму психиатричную экспертизу. Это была форма такая протеста. С одной стороны, а с другой это привлечь внимание не только к себе, конечно, но и ко всей ситуации, которая складывается вокруг политзаключенных. Наверное, такие цели он ставил, я так думаю. Палітвязень Артём Анішчук праглынуў у магілёўскай калоніі металічныя прадметы, каб яго перасталі катаваць і дазволілі сустрэчу з адвакатам. Это знак протеста и, возможно, избежание дальнейших пыток, на какое-то время оказаться в больнице. Артём Анішчук атрымаў 2 гады за тое, што падрапаў аўтамабіль жонкі міліцыянта. Кажуць, што начальнік магілёўскай калоніі нібыта сябра таго самага міліцыянта. Да, есть такая информация. Улады зноў звярнуліся да версіі, што масавыя пратэсты ў Беларусі не толькі інспіраваліся Захадам, але і фінансаваліся з Расіі. Гэта нібыта вынікала са словаў Рамана Пратасевіча, што грошы на канал «Нехта» паступалі ад кампаніі, звязанай з Уралам і горнай дабычай. Намёкі указывалі на расійскага бізнесоўца Дмітрия Мазепина. Возможно, Лукашенко хочется верить, что причина кризиса в том, что Мазепин кому-то там денег пожертвовал, да? Ну, понятно же, что дело-то не в этом. Сам Мазепин свою датычнасць абвяргае. Хорошо понимаю
авторов данной политической мелодрамы, которые хотели бы показать план захвата Белоруссии со стороны западных спецслужб, с одной стороны, с другой стороны, в очередной раз показать российский след. Эти же авторы уже говорили про истории Мика и Ника, про вагнеровцев, и теперь кому-то захотелось развить историю про российскую компанию, которая имеет отношение к финансированию проекта «Нехта». Крэмль запатрабаваў тлумачэнняў ад афіцыйнага Менску. Прэс-сакратарка Лукашэнкі заявіла, што неўзабаве імя фінансіста назавуць. Чаму наогул спатрэбілася чапляць расійскага олигарха? Что касается Лукашенко, то совершенно понятно, что он видит Мазепин сейчас врага, потому что фактически Беларусь сегодня это вотчина государственное предприятие, и Беларусь-Калий вместе с Мозырским НПЗ является, пожалуй, главной жемчужиной белорусской экономики. Поэтому, видимо, Лукашенко ощущает давление со стороны российских партнеров относительно необходимости передачи каких-то условий белорусских предприятий России. Может быть, за счет кредитных отношений каких-то, может быть, за счет инвестиционных соглашений, я не знаю. Но так или иначе, Лукашенко бьет по Мазепину и дискредитирует его в первую очередь потому, что он ощущает угрозу поглощения белорусских активов российскими олигархами. Пайшоў у адстаўку кіраўнік справаў Лукашэнкі Віктор Шэйман. Ён быў адзіным чыноўнікам высокага ўзроўню, які працаваў з Лукашэнкам ад 94-го году. Гэта цень Лукашэнкі. Он быў і сакратаром Рады бяспекі, і кіраўніком адміністрацыі, і генпракурорам. Ён мяняў адну пасаду на іншую. І па шчырасці я, напрыклад, не ўпэўнены, што цяперашні его сыход это як бы канчатковы сыход. Імя Шэймана звязвалі са знікненнем апанентаў рэжыму, са стварэннем ценявога прэзідэнцкага бюджэту. Зараз, конечно, вся гэтая ценевая экономика, якой кіраваў Шэйман, яна на службе у Лукашэнкі, и мы можем, я думаю, упомянно говорить, на службе у силовых структур. Видишь, какая ситуация вокруг Беларуси. Не дай бог нам с тобой еще взять автомат в руки и защищать страну. Не хотелось бы. На мяжы з Беларуссю у Польшчы і Літве пачалася шматдзённая акцыя беларусаў, якія паставілі намётавыя гарадкі ля памежных пунктаў і часова перакрываюць рух грузавікоў. Так яны хочуць прыцягнуць увагу да сітуацыі ў Беларусі, дамагчыся прыняцця жорсткіх санкцыяў і адкрыцця наземных межаў. Мы хочам сказаць нелегітымнаму рэжыму, што ён павінен чыніць межы для беларусаў, каб беларусы маглі свабодна в'язджаць і выязджаць з тэрыторыі Беларусі. Беларусы Польшчы, Літвы і Украіны плануюць перакрыць трасу на 6 памежных пунктах з Беларуссю. Водители реагируют, большинство, преимущественно большинство, я как сказал уже, сигналят. Это колоссальная поддержка. Как только скапливается очередь из машин, из фур, водители выходят к лагерю, общаются, говорят, что, конечно, такое терпеть в Беларуси нельзя. Они с пониманием относятся. И даже говорят, что если дойдет дело до перекрытия дороги, они готовы также стоять в свою очередь так долго, как это будут делать протестующие.